Кніга паўторанага закону, раздзел 27. Загадаў вось Майсей разам са старэйшынамі Ізраіля народу, кажучы: «Захавайце ўсякі загад, які я вам сёння загадваю. Калі пяройдзеш праз Ярдан у зямлю, якую табе дасць Господ Бог твой, пастаў велізарныя камяні і абмаж іх вапнай, каб мог напісаць на іх усе словы гэтага закону. Калі пяройдзеш Ярдан, каб увайсці ў зямлю, якую дасць табе Господ Бог твой, у зямлю, што ацякае малаком і мёдам, як сказаў табе Господ, Бог бацькоў тваіх. Дык калі пяройдзеце Ярдан, пастаўце гэтыя камяні, як я вам сёння загадваю, на гары Гэбал, і абмажце іх вапнай. І пабудуй там ахвярнік Господу Богу твайму з камянёў, якіх не кранула жалеза, з камянёў нячэсаных, і складзі на ім ахвяру цэласпалення Господу, Богу твайму. І складзі ахвяры прымірэння, і еш там, і весяліся перад абліччам Господа, Бога твайго. Ды напішы на камянях усе словы закону гэтага выразна і ясна. Потым Майсей і святары левіты народа прамовілі да ўсяго Ізраіля: «Слухай уважліва, Ізраіль! У дзень сённяшні стаўся ты народам Господа, Бога твайго. Слухай голас Яго і спаўняй прыказанні і загады Яго, якія я загадваю табе». У той дзень загадаў Майсей народу, кажучы: «Калі пяройдзеце Ярдан, стануць на гары Гарызім, каб дапраславіць народ вось гэтыя: Сімеон, Леві, Юда, Ісахар, Язэп і Беньямін. На гары ж Гэбал згодна абраду для праклёну будуць стаяць вось гэтыя: Рубен, Гад і Асер, і Забулон, Дан і Нефталі. І пачнуць абвяшчаць левіты і загамоняць гучным голасам да ўсіх мужоў Ізраіля. Пракляты чалавек, які робіць статую або літога ідала, брыдоту перад Господам, твор рук рамесніка, і паставіць яго ў месцы схаваным. Увесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто пагаджае бацькам сваім і маці. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто перасоўвае межы блізкага свайго. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто несправядліва судзіць чужынца, сірату і ўдаву. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто падманвае сляпога ў дарозе. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто спіць з жонкай бацькі свайго, бо ён адкрывае крысо плашча яго. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто спіць з любою жывёлай. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто спіць з сястрой сваёй, з дочкай бацькі свайго або маці сваёй. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто спіць з цешчай сваёй. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто тайна заб'е блізкага свайго. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто бярэ хабар, каб праліць кроў нявінную. І ўвесь народ скажа: Амін. Пракляты той, хто не трымаецца слоў гэтага закону і не спаўняе іх у справе. І ўвесь народ скажа: Амін.